Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Лукашенко собрался позычить яшчэ 8 миллиардов долларов за ваш кошт. И мяркуе, что индивидуальные предпринимальники – это те, кто зусім не працует. Товарищ Богданов проиграл битву с импортом, а наместник кіраўніка администрации не умее лишить. Ці мо свядома хлусіць беларусаў? А яшчэ юбілей увахода Польши, Литвы, Еўрапейскі звяз і вядома ж, рубрика Качанова, там ёсць на што паглядзець. Таму запарце гарбаты, сядьце як мага ямчэй і возьміцеся за нешта як мага мацней. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Нашага самага галоўнага вусатага энергетыка не пакідае думка пра будаванне другой АЭС. Мінулым тыднем ён прылетаў у Касцюковічы і абрынуў на головы ні ў чым не вінаватых мясцовых жыхароў такую ідэю. Маўляў, гэтая станцыя атрымалася, добра, тому хочу другую. Але... Естественно, нужны деньги. Их надо сегодня одолжить, кредит взять, чтобы постепенно рассчитываться, как за эту станцию. Прыпыніў ён апладысменты. Грошы на яе няма. А таму трэба пазычыць яшчэ. Я нагадаю, першая выплата за гэтую АЭС мусіла адбыцца толькі ў красавіку гэтага года. То бок мы яшчэ нават не пачалі плаціць. І таму казаць пра паспяховасць праекту пакуль ранавата. Мы яшчэ ў самым пачатку і разлікі кажуць, што станцыя не акупіцца ніколі. Ну і шансаў на расійскі крэдыт такого памеру няма ніякіх. Нагадаю, што профільны чыноўнік у Росатаме не так давно параіў беларускім калегам палічыць крыху дакладней, перш чым звяртацца па новы крэдыт. Там жа ў Касцюковічах вусаты энергетык выдаў такі дзяржаўную таямніцу. Навошта пастанавілі забіць індывідуальных прадпрымальнікаў? Цытата выглядае так. Усе ў нас сталі іпэшнікамі, працаваць няма каму. Ну так, праз палітычныя рэпрэсіі і ўдзел у вайне працаўнікоў эканоміцы не стае. Але давайте паспрабуем уявіць себе таго прадпрымальніка, які выбер уладкавацца слесарам на мас. У мяне не атрымліваецца, а як у вас. Ну і уласна тэза. Прадпрымальнікі – гэта тыя, хто не працуе. Бракуе аднае дэталь. Прадпрымальнікі – гэта тыя, хто не працуе на яго. І гэта сапраўды невыносна. Гэтым тыднем здарыўся юбілей, але не ў нас. 1 траўня 2004 года Еўрапейскі звяз прыняў 10 новых дзяржаў. У тым ліку Чэхію, Славаччыну, Польшу і краіны Балты. 20 гадоў – дастатковы тэрмін. А юбілей – добрая нагода зірнуць, што ж у іх там атрымалася на фоне паспяховай, стабільнай Рэспублікі Беларусь. І калі, як кажа Лукашенко, у кожнага беларуса ў банку ляжыць ажно цэлая 1000 долараў. Дык як думаеце, колькі ў кожнага паляка ці літоўца? Еўрапейскі звяз ці Расія? Такое пытанне стаяла перед краінай і 33 гады таму, у перыяд нечаканага здабыцця незалежнасці. Стаіць яно і цяпер, нікуды не падзелася, асабліва калі зазірнуць у БТ. Я ведаю, што вы, шановныя глядачы, гэтага не робіце. Стае таго, што я за вас сябе нервы псую. Але паверце, там маналог пра тое, як дрэнна жыць у іразвязе, як цярпяць і пакутуюць людзі. Ён не спыняецца. Здавалася б, навошта? Калі 30 гадоў таму беларусы шчыра выбралі нічога не ламаць, працаваць на рынак Расіі, за што атрымліваць ад яе танныя энергарэсурсы і крэдыты. Захад быў страшны, а Расія прапанавала грошы. Што атрымалася ў выніку? Мы будзем параўноўваць Польшу, Латвію і Літву як нашых найбліжэйшых суседзяў, што абралі еўрапейскі путь развіцця. І з другога боку – Беларусь. Падрыхтуйцеся. Што ў нас тут? Для пачатку рост ВУП з улікам цэнаў. Паводле парытэту пакупніцкай здольнасці. Без яго будзе значна горш. Такім чынам, за 20 гадоў ВУП Беларусі вырас у 2,8 разу. Да амаль 23 000 долараў на асобу. І Польша, і Літва, і Латвія дасягнулі значна большага росту. Ну, вы бачыце, у сярэднім на траціну хутчэй. І ўзровень з улікам цэнаў на жыллёва-камунальныя паслугі, на бензін, на кватэры – гэта ўсё ўжо улічанае ў парытэце. Узровень
у 2 з нечым разы вышэйшы, што, вядома, адлюстроўваецца і ў сярэднім заробку. Я ўзяў леташнія лічбы і ачысціў іх ад падаткаў. Гэта ўжо нетта. Выходзіць, вось так. Нашы суседзі вырваліся далёка. І гэта без уліку вяртання падаткаў з мінімальнага заробку ў еўрапейскіх краінах. Ён дадаў бы яшчэ $100 на месяц кожнаму, у сярэднім. І гэта ўсё, вядома, адбіваецца на тым адсотку доходаў, што хатнія гаспадаркі аддаюць на ежу. Як бы вы выбралі? Амаль 40%? Ці ўсё ж 20%? Бо выбар менавіта такі. І найгоршая краіна еўразвязу паводле гэтага паказніку – гэта Румынія. Там пад 27%. Всё ж такі катастрафічна далёкая яна ад Беларусі. І не трэба казаць, што гэты поспех – гэта нейкія датацыі еўразвяза. Гэта хлусня. Розніца паміж тым, што Польша плаціць у бюджэт еўразвяза, і тым, што атрымлівае з яго каля 7 мільярдаў на год. То бок 1% ад ВУП. Беларусь ад Расіі атрымлівае значна больш. І гэта не прыводзіць да росту. Што тут у мяне яшчэ? И мне в радость знать, что белорусы могут себе позволить иметь сбережения. Только в банках, по данным на начало этого месяца, на счетах населения хранится без малого, это данные можно проверить, 30 миллиардов рублей. В среднем это примерно по $1000 на каждого жителя страны. В 90-м году прошлого века у наших граждан было в пользовании чуть больше 500 000 автомобилей. Так, наш галоўны вусаты эканаміст выхваляўся колькасцю аўтамабіляў у краіне і грашыма, што трымаюць людзі ў банках. Ну вось тут зусім дрэнна. З аўтамабілямі вы бачыце, калі Латвія яшчэ бачна недзе там, на гарызонце, з крыху больш як 400 аўтамабілямі на 1000 насельніцтва, дык Польша і Літва ўжо зусім недзе далёка. Там практычна удвая больш. І з грашыма. Папраўдзе, тут я зусім знерваваўся. Пра 1000 ён не схлусіў, яна ёсць, проста дэпазіты менавіта такія $600 на асобу. Астатняе – гэта проста не выдаткаваныя заробкі, пенсіі, стыпендыі, якія так ёсць в банках, але гэта грошы, што будуць выдаткаваны ў гэтым месяцы. $400 на асобу. А самі дэпазіты, ашчаджэння менавіта такія $600 на асобу. Гэта статыстыка Нацбанку. І вось тут, калі зазіраеш у аналагічную статыстыку дэпазітаў у краінах суседзяў, з'яўляецца адчуванне, што нас добра абакралі. У іх сума большая за 10 мільярдаў у Латвіі, 20 у Літве і амаль $300 мільярдаў на дэпазітах у Польшы. На асобу атрымліваецца вось так. Паводле гэтага паказніку кожны беларус у 15 разоў беднейшы за жыхара былых савецкіх, а цяпер еўрапейскіх краінаў. Можа быць, у беларусаў ёсць нешта пад падушкай, але гэта нешта наўрад ці так уж моцна зменіць карціну. Як? У вас няма адчування, што беларусу нехта так добренька абакраў? За гэты 20 гадоў, пакуль іншыя краіны развіваліся ў адзіным агульнаеўрапейскім доме, у нас адбывалася нешта зусім іншае. Вернемся да навінаў. Бываюць навіны, дарагія мои гледачы, калі я вельмі хвалююся. Вось сапраўды, мне проста лыжка ў рот не ідзе, так я хвалююся. Прыклад. На мінулым тыдні намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі таварыш Ягораў, былы кіраўнік банку развіцця, заявіў літаральна наступнае. Прэзідэнт на усебеларускім народным сходзе агучыў лічбы росту даходу насельніцтва. За 30 гадоў у 10 разоў. Гэта рэальны і наяўны даход насельніцтва. Калі пераводзіць у лічбы штогадовага росту, то гэта 8% штогод. Вось нібы ж банкір, а шулер, ашуканец. Так, быў у нас рост 2000-х. Але за апошнія 10 гадоў, 4 гады даходы б насельніцтва падалі, а не раслі. І не было ніводнага 6 гадоў росту, дзе паказнік дасягаў бы гэтых самых 8%. Сумарна за 10 гадоў усяго плюс 15%. Але далей жа больш. І яшчэ. З 2000 года у еўрах цэны ў Беларусі ўпалі на 17%. За гэты час з 2000 года заробак у еўрах у эквіваленце вырас больш як у 6 разоў. То
То бок заробак вырас у 6 разоў, цэны не змяніліся, нават некалькі знізіліся. Ну вось тут у мяне рука пацягнулася за пісталетам. Тое, што лукашэнкаўскі чыноўнік раптам пазнаю лічыць у еўра, ужо прыкмета патрыятызму. Ну а куды яму не бараку падзецца, калі інфляцыя за гэтыя гады 7200%. Гэта без уліку лукашэнкаўскіх 90-х, там увогуле было чыстае Зімбабве. Так, у 2000-м было ў сярэднім 100 еўра, а цяпер 600. Але, дарагія мои гледачы, вы заўважылі падзенне цэнаў у еўра. Нагадаю, тады ў 2000-м квадратны метр у Менску каштаваў 350 еўра. Цяпер амаль у 5 разоў больш. Тая ж сітуацыя з ЖКГ, з аўтамабілямі, а з харчамі. А з харчамі так. Белстат фіксуе цэны з 2009 года, і я выбраў хлеб, сыр, малако, свініну, гарэлку. Куды ж без яе? Пералічыў у еўра снежань 2009 і снежань 2023. І выйшла за 14 гадоў плюс 75%. У еўрах. За 25 будзе відавочна больш за 100%. Так што брэша былы банкір, як наняты. А мо ён некую іншую краіну мае на ўвазе? Як думаеце? Да і цяперашні рост нездаровы. На мінулым тыдні выйшла новая статыстыка. Таварыш Богданов, кіраўнік Марх, ушэнт прайграў барацьбу з імпартам. Было 39,4 у гандлёвым абароце, стала 42,6. І чаканая інфляцыя больш за 11%. Рэальная ж 5,6, што ў разы вышэй, чым у Польшы і краінах Балты. Такія поспехі. І пад канец. Наша сталая рубрика «Качанова». Я ўжо хацеў ёй адрэкамендаваць вашай увазе геніяльнае ўказанне нейкага нацыянальнага цэнтру абароны персанальных дадзеных, які адкрыта забараніў выкарыстанне праграмы Zoom для навучання. Маўляў, у нас ёсць указ, які забараняе перадачу дадзеных за мяжу, таму Zoom нельга, ні ў якім разе. І толькі я сабраўся неяк зафіксаваць гэтых герояў, як у інфармацыйную прастору уварвалася гандлёва-прамысловая палата Беларусі, якая паказала публіцы афіцыйны знак «Зроблена ў Беларусі». Набярыце пабольш паветра, сустракайце. Ну, не я адзін жа пакутваць мушу. Як вам? Прабірае, пагадзіцеся, і камусьці за гэта ж заплацілі. З бюджэту, а як ж? Кароткі прысуд прафесійнага дызайнера выглядае так. Некамплементарныя колеры, розная насычанасць гарнітуры, неспалучаная насычанасць знакаў, дысбаланс кампазіцыі. Цяпер вось так беларускую прадукцыю будуць несці свет. І з гэтым давядзецца нейкі час жыць. Так што беражыце сябе, дарагія мае. А ці трэба нам у еўразвяз? Я не ведаю. Вы ведаеце? Сацыялагічнае пытанне паказваюць, што ахвочых жыць у рэальным саюзе з Расіяй все яшчэ ў 3 разы больш, чым тых, хто выбірае еўрапейскі вектар развіцця. Іншыя паказнікі былі толькі ў кароткі перыяд восені 2020 года. А потым, за 3,5 года адбылося вельмі шмат падзеяў. І адчуванне, што Еўропа пакінула беларусаў сам-насам з дыктатарам, дакладней з 2 дыктатарамі, зусім не апошняе у спісе эмоцый. Але праўда ў тым, што мы нічога не ведаем пра тое, як яно там, у Еўропе. Сёння я расказаў вам за пару хвілінаў, як выглядаюць эканамічныя дасягнення Польшы і краінаў Балты за 20 гадоў. Яны ўражваюць, але не адзінай эканомікай жывы чалавек. Ёсць шмат іншых вымярэнняў. Адукацыя, медыцына, сацыяльная абарона, а яшчэ правы чалавека, свабода сродкаў масавай інфармацыі, свабода рэлігіяў, незалежнасць судоў. Гэта мусіць быць вельмі доўгая, прадметная, грунтоўная і удумлівая размова. І зусім не абавязкова яна скончыцца ўваходам Беларусі ў еўразвяз. Урэшце, Вялікая Брытанія і Швейцарія не ўвайшлі ў еўразвяз, і гэта не перашкаджае ім развівацца. Можа, і нам да іх? Адное я ведаю дакладна. Беларусы – нармальная еўрапейская нацыя. Сённяшняе становішча абсалютна ненатуральна, і калі-небудзь мы абавязкова вернемся ў Еўропу. Калі-небудзь у нас будзе магчымасць для сур'ёзнай і глыбокай размовы ў грамадстве пра тое, як нам лепей. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч. Убачымся праз тыдзень.